Прывітанне, паважаныя сябры, аматары беларускай мовы, а таксама ўсе тыя, хто проста выпадкова трапіў сюды. Дзякуй, што глядзіце гэты канал. Пішы ў каментах, што ўжо глядзеў дадзены ролік, пастаў падабайку. Калі ты ўпершыню тут, падпішыся на канал. Сёння я хачу з вамі падзяліцца гісторыяй яшчэ пра адзін калятворчы праект, які я зрабіў у мінулым годзе. Сядзеў я калісьці раніцай, піў гарбату і глядзеў праз акно на балкон. І падумаў, а чаму б не зрабіць яго крыху утульней, а таксама больш функцыянальным. Таму што на той час асноўная і адзіная функцыя дадзенай тэрыторыі – гэта утрыманне тых рэчаў, што не надта ж патрэбныя, але якія шкада выкінуць. Таму мы і вырашылі штосьці змяніць. Пасля невялікіх абмеркаванняў мы з жонкай вырашылі, як прыкладна будзе выглядаць дадзены праект у сваім канчатковым варыянце. Ну, і як звычайна, траты на гэты аб'ект, як заўсёды, патрэбна мінімізаваць. Першая падрыхтоўка. Першай справай вырашана закрыць шчыліны паміж падлогай і знешняй сцяною, а таксама паміж сцяною і вокнамі. Для гэтага складана прыдумаць лепшы матэрыял, чым мантажная пена. Аднаго балона акурат хопіць. Дадзены матэрыял хутка запаўняе шчыліны і пустоты, а таксама мае цеплазахоўваючы эфект. А яшчэ недзе праз хвілін 15 можна працягваць працу. З дапамогай канцылярскага нажа зразаю непатрэбныя часткі па аднаму ўзроўню. Таксама, відавочна, выносім усе рэчы з балкону. Цяпер нам патрэбны большы прастор для працы. Расход – 1 балон мантажнай пены. Другое – падлога. Найбольш практычны і больш-менш эстэтычны матэрыял для такога месца – лінолеум. Лёгка прыбіраецца, устойлівы да вільгаці і сонечнага выпраменьвання і лёгка ўкладваецца. А галоўнае – кошт. Асабліва з той нагоды, што дадзены матэрыял можна знайсці і бескаштоўна. У розных суполках час ад часу знаходзяцца аб'явы кшталту «Аддам задарма, толькі вывезіце, калі ласка». Так мы і зрабілі, вывезлі. Канешне, па памерах нам крыху не хапае шырыні, ды і ў вуглы давядзецца выкладваць кавалкамі, але на канчатковы рэзультат гэта не паўплывае. Выкладаем, адразаем патрэбны кавалак, фіксуем да падлогі танным суперклеем. На мяжы кавалкаў робім невялікі нахлёст. Выглядае нядрэнна. Расход – шклянка таннага суперклею. Трэцяе – латы альбо абрашотка. Выкарыстоўваем звычайныя другасныя дошкі, каб зрабіць 2 гарызантальныя лініі, да якіх будуць фіксавацца дошкі абрашоткі. Самі ж вялікія дошкі на шрубы да металічных падпор. Папярэднія у апошніх мы прасвідравалі адтуліны, бо шрубавёрт не пракруціў бы самарэз адразу ў метал. На дадзеным этапе мне дапамог цесць. Ён жа потым прывёз доскі на абшыўку, але пра гэта пазней. У вуглах таксама раблю абрашотку зверху і знізу, фіксуючы доскі ўжо да асноўных латаў. Адразу прымаю рашэнне наконт пластыку на вокнах. Таму выкручваю самарэзы, што дадаткова трымаюць пластык, і адрываю яго ад акон. Калі-небудзь прыдумаю, як схаваць дэфекты, а зараз гэта перашкаджае працы, ды і выгляд псуе. Кроквы і латы ўжо і палова хаты. Чацвёртае. Уцяпленне. Каб выкарыстоўваць балкон яшчэ і для захоўвання садавіны і агародніны, патрэбна яго ўцяпліць. Для гэтага выкарыстоўваю 2 матэрыялы. Першы – нешта кшталту спанбонду. Па-першае, гэта гідраізаляцыя, па-другое – цеплаізаляцыя. Пра гэта я ведаю на ўласнай скуры. Падчас ковіду кругласутачна насіў накінкі з такога матэрыялу на працы.
Ох, цікавыя былі часы, але тое было, здаецца, мільён гадоў таму. А наконт матэрыялу лёгка рэжацца нажніцамі да патрэбных памераў і формы і фіксуецца залатамі паміж металічным лістом і наступным слоем уцяпліцеля. А вось і ён, другі неабходны матэрыял – шкловата. Такая пачка каштуе каля $15. Мне ж яна дасталася з той жа крыніцы, што і лінолеум. Працуйце абавязкова ў пальчатках, таму што мікракавалкі шкла будзеце даставаць са сваіх рук нашмат больш часу, чым зойме сама праца. Прапіхваю шклавату за абрашотку. На дадзеным этапе не фіксую ніяк, а канчаткова яна зафіксуецца абрашэцінай. Мне хапіла 3 лісты. Апошні раздзяліў на тонкія пласты і дадаў яшчэ адзін слой. Цяпер можна пераходзіць да самага цікавага. 5. Падрыхтоўка дошак. Дошкі папярэдне напілоўваю да патрэбнага памеру. Затым патрэбна ўсё прыбраць, таму што наступны этап можа быць даволі небяспечным, калі добра не падрыхтавацца. Перад тым, як фіксаваць дошкі, я вырашыў іх апаліць. Па-першае, гэта працэдура заменіць шліфоўку і прыбярэ дробныя дэфекты. Таксама апаліваць дошкі да фіксацыі нашмат бяспечней, чым апаліваць ужо гатовую сцяну. Гэтая частка працы для мяне самая цікавая і прыемная. Здаецца, гэтым займаўся ўвесь вольны час. Сапраўды, супакойвае. Перад тым, як апаліваць дошкі, ачышчаю іх ад пылу і бруду, потым апальваю. Час ад часу спыхвае смала. Каб не сапсаваць падлогу, кладу на яе некалькі дошак, а зверху ліст ДСП. Гэты матэрыял хоць і зроблены з драўніны, але амаль не гарыць. Займаўся я гэтай працай кароткімі восеньскімі вечарамі, таму апальванне дошак заняло 2 вечары. Пераходзім далей. 6. Абшыўка. Фіксую дошкі да абрашоткі з дапамогай самарэзаў шурубавёртам. Стаўлю іх на адным узроўні зверху. Знізу гэта не прынцыпова, таму што там плануецца закрыць магчымыя дэфекты плінтусам. Зверху ж патрэбна атрымаць адзін узровень, таму што планую пакласці зверху яшчэ адну дошку і зрабіць адмысловую сталешніцу. На франтальны бок выбіраю самыя прыгожыя дошкі, іншыя пойдуць на бакавыя сценкі, і калі там будуць якія-небудзь дробныя дэфекты, то яны не будуць кідацца ў вочы. Вечары сталі зусім кароткімі, таму я зрабіў святло на балконе, каб была магчымасць рабіць справу пасля асноўнай працы. Зверху закрываю таксама дошкамі, і на гэтым дадзены этап скончыўся. Як я ўжо казаў, з дошкамі мне дапамог цесць. Кошт такой колькасці драўніны склаў каля $35. 7. Пакрыццё. Каб захаваць драўніну ад негатыўнага ўплыву навакольнага асяроддзя на доўгія гады, патрэбна абараніць яе якім-небудзь пакрыццём. Лепш за ўсё падкрэслівае прыгожасць тэкстуры, звычайна ж лак. Выбраў я лак з назвай яхтны. Працую з ім даўно, мне падабаецца яго колер і ўплыў на малюнак валокнаў. З дапамогай дадзенага лаку ён не перакрываецца, а толькі падкрэсліваецца. Каб не наляпаць на падлогу, засцілаю лінолеум картонам. Абавязкова працую з зачыненымі насцеж вокнамі і пакрываю дошкі ў 2 слаі. Як заўсёды, для якаснай працы не хапае часу. Таму і гэты этап расцягваецца на 2 вечары. Таму на ноч замочваю пэндзлік у растваральніку. На наступны дзень заканчваю з гэтай працай. З расходаў $5 на маленькую бляшанку лаку. 8. Плінтусы. Так, каб схаваць дэфекты і ўвогуле зрабіць кампазіцыю больш поўнай, на падлогу з кожнага боку мацую плінтусы. Матэрыял – пластык. Узяў я яго там жа, дзе і лінолеум. Рэжу да патрэбных памераў з дапамогай нажа і фіксую да сцяны на самарэзы. Праз гадзіну працы ўсё зроблена. Таксама плінтусам зачыняю зазор паміж драўлянай сцяной і вокнамі. Паколькі хутка ўжо святы, то дадаткова ўпрыгожваю балкон стылёвай падсветкай.
у высновах. На ўсю працу ў мяне пайшло прыкладна 12 гадзін. У матэрыяльным плане гэта ўсё абышлося прыкладна ў $60. А ў плане фізічных сіл, я даўно так не адпачываў маральна, як падчас гэтай працы. Сапраўдны рэлакс. І, канешне ж, падзяка ўсім, хто дапамагаў з гэтым праектам. Дзякуй за прагляд, стаўце падабайкі, пішыце ў каментах, як вам такі рамонт і што б вы зрабілі дадаткова. Падпісвайцеся, калі тут упершыню. Дзякуй за ўсё і убачымся!